Пры падтрымцы Міністэрства інфармацыі, Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь і Нацыянальнай бібліятэкі ў гістарычным музеі працягваецца рэалізацыя праграмы «Вайна і мір. Беларусь памятае», у межах якой адкрылася новая выстава. Мы рэалізавалі экспазіцыю, якая прысвечана даволі такі цікавай тэматыцы, тэматыцы адраджэння гісторыка-культурнай спадчыны і вяртання тых каштоўнасцей, якія былі страчаны на працягу розных войн, рэвалюцый, іншых палітычных, эканамічных катаклізмаў і былі вернутыя ў Беларусь. На выставе прадстаўлены ўнікальныя рэчы і дакументы з калекцыі Уладзіміра Ліхадзедава. Вось прывілей караля Жыгімонта III Вазы. А гэта адна з першых беларускіх газет «Гродзенскія ведамасці». Казалось бы, газета, да, ўнікальная інфармацыя, всё. Но ещё дополнительная інфармацыя на некоторых номерах написана. І штамп стаіт. «Кіевскі губернатор». Получается, і в те годы, в 1840 году, существавала рассылка в Российской империи. Письмовые приборы Радзівілаў и из роду Костюшков, медаль за взятие Полоцка Стефаном Баторием у 1579 годе, теперь можно будет убачить, не выходячи из дому. Мы створили такую импровизованную виртуальную экскурсию. Зараз не кожны мае магчымасць наведаць у гістарычны музей, як и розные грамадско-культурные установы. Тому с музейной аудиторией, с нашей поважанной публикой мы падтрымліваем сувязь у тым ліку вось і сродкамі інтэрнэта праз размяшчэнне цікавых відэасюжэтаў, экскурсій, іншых праграм. Выстава «Вайна і мір. Вяртанне» працягнецца ў гістарычны музей да 22 красавіка.